краще. Не бачиш? Прыгажосць наводжу. Размахваць, анучы, гэта прыгажосць? Хто гэта размахвае? Я вельмі акуратна пыл сціраю. Не смяшы мяне. Гэта у цябе нейкі танец з хустачкай атрымліваецца, а не чысціня. Тады сам пакажы, як трэба чысціню наводзіць. І пакажу, глядзіце і вучыцеся. Мама, спыніся, зараз ад нашага стола застанецца вялізная дзірка. Затое будзе сапраўдная чысціня. А то я нушу, пакуль увесь наш пакой у дзіркі не ператварыў. Калі хочаш, далей размахвай сваёй анучы быццам веерам. Толькі адкажы, чаму ты зараз вырашыла уборку распачаць? Таму што я вельмі адказная і дапамагаю дарослым. Наша феечка трошкі затрымліваецца на канферэнцыі чараўніц. І я вырашыла трошкі пабыць дарослай і зрабіць усё, як яна. На канферэнцыі? Гэта ж так цікава. А феечка цябе папрасіла? Ніхто мяне не прасіў, я сама так вырашыла. Сама вырашыла дарослай стаць і нічога мне не сказала? Лічыш, я не спраўлюся? Вось хітранькая якая. Будзем дарослымі разам. Феечка вернецца і наш пакой не пазнае. Чаму? Таму што мы зробім самы сучасны пакой. Думаеш, атрымаецца ў нас? Каб учоба не атрымалася. А ты мяне слухай. З чаго пачнём? Так, прапаную зрабіць надзейную ахову ў пакоі, каб ніхто без папярэджання ў яго не ўвайшоў. Ой, і што за ахова будзе? Зробім сігналізацыю. Я ведаю як. Я тут подумала, Тёма, усе убачаць, што на столе наша сігналізацыя. А мы яе замаскіруем. Гэта я возьму на сябе. А правяраць будзем? А навошта правяраць? У мяне ўсё працуе як трэба. Добра, атрымалася. А што зараз рабіць будзем? Так, зараз цяпер ты, Янка, думай. О, можам што-небудзь прыгатаваць. Феечка вернецца, і мы яе пачастуем. Галоўнае не шкадаваць цукру. Цяпер трэба перамешаць. Ты мяшай, а я прапаную дадаць чаго-небудзь чароўнага. Вось зараз будзе цуд. Тёма, а адкуль ты ведаеш, што ўсё стане чароўным? Так я бачу, як наша феечка так рабіла. Я нават дапамагаў. Ну добра, зараз праверым. 1, 2, 3. Ой, ой, ой. Гэта я павінна спытацца, хто тут сваволіць. Мы не сваволім. А моя чароўная інтуіцыя падказвае, што сваволіць. І чым тут пахне? У вас што, пажар быў? Не было. А мне здаецца, што быў. Мы хацелі быць як дарослыя. Самі ўсё рабіць і вам, феечка, дапамагчы. А навошта мяне у пастку злавілі і мае чароўныя вадкасці бралі? Гэта наша сігналізацыя для таго, каб ніхто чужы не ўвайшоў. Ці каб фея чароўная ўвайшла і звалілася пасярод пакоя. А гэта ўсё, Тёма. Я толькі хацела парадак навесці. Ты што-небудзь смачнае прыгатаваць? Ага, ты хацела дзіркі ў стале прачерці і сама чароўныя кроплі дадавала. А ты прынёс. Ты слухала мяне. А ты прынёс. Усё з вамі зразумела, мае дарослыя сябры.
Тое, што вы хацелі мне дапамагчы, гэта вядома добра. Але трэба памятаць, што ў любой справе трэба быць асцярожнымі. Спачатку падумай, а толькі потым рабі. Мы заўсёды думаем, толькі не заўсёды перад справай. А каб ніхто чужы ў пакой не ўвайшоў, трэба было праверыць, ці добра зачынены дзверы. Вось і ўсё. І праўда, у гэту сігналізацыю цёмы мы і самі маглі трапіць. Правільна. І ўсё для прыгатавання чароўных сноў без вашага дазволу браць нельга. Нельга. Правільна, ніякія незнаёмыя вадкасці дзеткам браць нельга. Можна ці рукі апячы, і наогул выбух зрабіць. Адным словам, Тёма, дарослыя з нас не атрымаліся. Да дарослых вам трошачкі трэба дарасці. Але ў мяне ёсць для вас дарослае заданне. Справіцеся? І якое? Усё на месцы раскласці. З гэтым мы справімся. А мульчик потым будзе? Абавязкова. Той, які дзеткі вельмі любяць. Ну, а зараз які час надышоў? Мы ведаем, мыць тварыкі і чысціць зубкі. А потым бегчы самыя цікавыя сны глядзець. Чароўных вам сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.